Напередодні маразоў традыцыйна павялічваецца колькасць пажараў па прычыне няспраўнасці пячнога ацяплення. Дарэчы, за 2020 год адбылося больш як 220 узгаранняў, што амаль на 50 больш, чым у 2019. У сувязі з гэтым выратавальнікі нагадваюць аб правілах бяспекі. В перыяд халадоў і зімніх марозаў печ – это самы важны прадмет в доме, і очень важна следзіць за яе состаяннем. Вам неабходзіма, як хазяіну домавладзення, следзіць за цэласнасцю печи, и в случае выявления каких-либо трещин или нарушений целостности сразу же их устранить. Кроме того, вам важно помнить о том, что дымоход необходимо прочищать не реже, чем один или два раза в 2-3 месяца. Таким образом, ваша печь будет служить долго и создавать вам комфорт и уют дома. У приватности заборонено сушить речи поблизу открытого огню. При распальванні неабходна пераканацца, што прысутнічае прытопачны ліст з негаручых матэрыялаў. Таксама нельга пры распальванні выкарыстоўваць лёгка самазапальваючыя вадкасці. Тапіць печ можна 2-3 разы на дзень, не больш за 1,5 гадзіны.